ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Пан з вами. І з Духом Твоим. Любов Божия разлита у серцах наших, праз Духа Святого, даденого нам. Аллилуйя. Прославляем доброго Бога у сённяшняй урачыстасці спаслання Духа Святого. Безмежная любоў Христа да кожнага з нас. Ён пакідае нам памяць пра сябе, памяць поўную любові, памяць, якая ажыццяўляе прысутнасць Христа праз святыя сакраменты. Дух Святы неабходны дзеля таго, каб мы маглі вызнаваць нашую веру, каб распальваўся агонь любові ў сэрцах нашых, і каб мы заўсёды мелі моцную надзею спаткання з Христом у вечнасці. Няхай сённяшняя ўрачыстасць будзе для нас магчымасцю, каб аднавіць свае глыбокія адносіны з Духам Святым, запрашаць яго часцей у нашае жыццё і карыстаць тымі дарамі, ласкамі, якімі ён напаўняе нашыя сэрцы. У гэтай Еўхарыстыі малюся аб дар вечнага жыцця для святой памяці Марыі, Івана, Зоі і Яўгеніі. Просім добрага Бога, каб нашых блізкіх памерлых ачысціў ад усяго зла і прыняў іх душы да хвалы збаўленых у небе. Перапросім Бога таксама за нашыя грахі, каб мы маглі з чыстымі сэрцамі прыняць удзел у гэтай святой Еўхарыстыі. Споведаемся Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми думкою, словом, учинком и занядбанием. Моя вина, моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Усемогутный, и, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Аминь. Христос, милуйся над нами.
сядешь право ручайца, змилуйся над нами. Бо толькі Ти святий, толькі Ти наш Пан, толькі Ти найвищейший, Єсу Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Амен. Молимся. Божа, Ты простаямницу сённяшняга свята, освячаешь свой костел, який однае все племёны и народы. Наполнил весь свет дарами Духа Святого и отдави у сердцах верных плен Твоей ласки, якую мы отрымали на початку обвящення Евангелия. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читание книги Дзеў апостолаў. Калі настаў дзень Пяцідзесятніцы, усе былі разам на адным месцы. І раптам узняўся шум з неба, нібы павеў моцнага ветру і напоўніў увесь дом, дзе сядзелі яны. І з'явіліся ім языкі падзеленыя, быццам ад агня, і затрымаліся на кожным з іх. І напоўніліся усе Духам Святым, і пачалі гаварыць на іншых мовах, як Дух даваў ім прамаўляць. Былі ў Іерусаліме юдэі, людзі пабожныя з усялякага народу пад небом. Калі ўзнікаў шум гэты, сабралася мноства людзей і захвалявалася, бо кожны чуў іх, што яны гавораць на яго мове. І бянтэжыліся і дзівавалі, кажучы: ці ж усе тыя, хто гаворыць, не галілейцы? Як жа мы чуем кожны сваю мову, у якой нарадзіліся? Парфяне і мідзяне, і эламіты, і жыхары Месапатаміі, Юдэі і Кападокіі, Понта і Азіі, Фрыгіі і Памфіліі, Егіпта і частак Лівіі, сумежных з Кірынеі, ды прыезджыя рымляне, юдэі і празеліты, крыцяне і арабы. Мы чуем, што яны гавораць нашымі мовамі пра вялікія справы Божыя. Гэта Слова Божае. Дякуем Пану Богу. Спошли, Пане, свайго Духа, и обнови обличья земли.
Твоему моя песня, и я буду радоваться в Пану. Спаши, Пане, своего духа, и обнови обличья земли. Czytanie pierwszego posłania świętego apostola Pawła do Koryntianów. Braty, ніхто не може сказати Єзус Пан, коли не буде в Духу Святим. Розные есть дары, але той самый Дух. Розные служенні, але Пан один і той самый. Розные діянні, але той самый Бог, який любить усьо во всіх. Але кожному дається проявлення Духа на користь. Як тіло одно, але має много членів, які, хоч їх шмат, складаються одно на одно тіло, так і Христос. Бо усі ми одним Духом охрещені у одно тіло. Юдеї ті греки, невольники ті свободні, і усі напоєні одним Духом. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Боже, Дух Святый, приди, и небесно спаши, нам светло Твоего струмень, Ойча в Боге
святого Евангелия паводле Яна. Калі быў вечар таго першага дня тыдня, і дзверы дома, дзе збіраліся вучні, былі замкнёныя ад страху перад юдэямі, прыйшоў Езус і стаў пасярэдзіне, і сказаў ім: «Спакой вам». І сказаўшы гэта, паказаў ім рукі і бок. Узрадаваліся вучні, убачыўшы Пана. Тады Езус зноў сказаў ім: «Спакой вам. Як паслаў мяне Айцец, так і я пасылаю вас». І сказаўшы гэта, дыхнуў і кажа: «Прыміце Духа Святога. Каму адпусціце грахі, таму будуць адпушчаны. На кім пакінеце, на тым застануцца». Гэта слова Пана. Прыйдзі, Дух Святы, напоўні сэрца сваіх верных і запалі ў іх агонь сваёй любові. Мілаваныя браты і сёстры, час велікодны падыходзіць да завяршэння. Сённяшняя ўрачыстасць, нядзеля спаслання Духа Святога, яна заканчвае вялікую таямніцу пасхальную Езуса Хрыста. Бог у сваёй міласэрнасці дае нам усё, кім Ён ёсць, дае нам паўнату сваёй любові. Перш за ўсё Езуса Хрыста, які стаў чалавекам дзеля нас, дзеля нашага збаўлення, памёр, уваскрос, узышоў на неба. Але паўната любові – гэта таксама Божы Дух, трэцяя асоба Святой Тройцы, жывая прысутнасць Бога. Вядома, гэта справа духоўная, нематэрыяльная. Не ўбачым Духа Святога, але ў сэрцы сваім, у душы можам адчуць яго дзейнасць. Дух Святы напаўняе нас ад самага пачатку, ад моманту хросту. Усе мы ахрышчаныя у тым самым Духу, у імя Айца і Сына і Духа Святога. Гэтыя словы чыняць нас святыняй Божага Духа. Дух Святы напаўняе нас і хоча, каб паўната любові яна была ў сэрцы кожнага чалавека. Добра гэта разумеем, што прыняць Божага Духа – гэта адкрыць сваю волю, розум свой, сваё жыццё на Божае дзеянне. Паспрабаваць паглядзець на сябе, на свет, на розныя сітуацыі вачыма Пана Бога. Не толькі па-людску, як мы гэта робім, умеем, але менавіта з гэтай перспектывы Божага позірку. Дух Божы вучыць нас гэтаму. Ён паказвае нам розныя сітуацыі жыцця менавіта ў Божым святле. Прыміце Духа Святога. Сёння, як апосталы, хочам пачуць гэтыя словы і сапраўды адкрыць свае сэрцы. Што значыць прыняць Духа Святога? Дух Святы дзейнічае ў нас, але мы хочам быць уражлівымі на гэтае дзеянне. Уражлівасць на дзеянне Духа Святога – гэта, перш за ўсё, магчымасць, каб пачуць тыя натхненні, Божыя натхненні, которые дзесьці там, як мы кажам, у сэрцы, у душы, у нашым унутры, которые падказваюць нам, як добра, правільна, па-божаму зрабіць, паступіць, вырашыць. Гэта асаблівая уражлівасць, которая вядзе да таго, што чалавек выходзіць са свайго страху, са свайго абмежавання. Бачым сёння ў Евангеліі сітуацыю вучняў, которые пасля Вялікай Пятніцы, стрывожаныя, поўныя страху, боязі, замкнуліся ў вячэрніку. Яны неведама чаго чакаюць,
можа не маюць надзеі, але ва ўсё гэта ўваходзіць Христус. Прыйшоў Езус і стаў пасярэдзіне. Тое, што вельмі важнае, Бог з'яўляецца мацнейшым за нашыя страхі, за нашыя абмежаванні, за тыя розныя выпрабаванні, которые мы ў жыцці пераходзім. Ён уваходзіць у нашае жыццё і хоча быць пасярэдзіне, на першым месцы. Спакой вам. Гэта тая добрая навіна, которая сапраўды дае нам пэўнасць, што з намі Бог. Бог забірае гэты страх, а ў гэтае месца дае сапраўдны спакой. Спакой, который засноўваецца на тым, што у нас ёсць надзея. Спакой засноўваецца на тым, што жыццё нашае набірае іншага сэнсу і вартасці. Менавіта Божы дух, жыццё духоўнае, вядзе нас да глыбіні перажывання нашага жыцця, так увогуле, як і кожнага дня. Кожны дзень гэта для мяне крок наперад, каб быць бліжэй Хрыста, каб увайсці ў Божае валадарства. Езус Христус дае Божага Духа. Гэта дар, который перш за ўсё паказвае вялікую любоў Бога. Гэтая любоў перш за ўсё праяўляецца ў прабачэнні. Каму адпусціце грахі, таму будуць адпушчаны. На кім пакінеце, на тым застануцца. Як пазнаць, што Божы Дух дзейнічае ў нас? Менавіта праз дар прабачэння. Калі мы захочам, калі мы адкрыем сэрца, калі мы часамі пераламаем наш страх, наш сорам і прыйдзем, станем перад Богам такімі, якімі мы ёсць. Гэта вобраз споведзі, шчырай, адкрытай на Божую ласку. Езус кажа нам: спакой вам, прыміце Духа Святога. Дар святой споведзі – гэта не толькі ачышчэнне, гэта ўзмацненне нашага сэрца. На гэтым шляху да святасці Бог не кажа: я адпускаю табе грахі і ідзі цяпер сам, пробуй далей. Бог кажа: я з табою. Я напаўняю тваё сэрца сваёй любоўю, каб у цяжкасцях, перашкодах, спакусах перамагала Божая ласка, а не тое, што слабое ці людское. Дух Святы з'яўляецца знакам адзінства. Вучні сабіраюцца разам. Злучае іх страх, няпэўнасць, можа некая безнадзея. А пасля спаслання Духа Святога яны выходзяць з вячэрніка. Злучае іх адвага Божых дзяцей. Злучае іх адвага, которой напаўняе Христус іх сэрцы, каб яны прапаведвалі, жылі Божым словам, Божай любоўю. Знак адзінства – гэта таксама для кожнага з нас такое заданне – быць будаўнікамі адзінства у Духу Святым. Перш за ўсё гэтага адзінства ў сабе. Адзінства – гэта значыць камуній, каб мець сэрца непадзельнае, напоўненае Божай любоўю. А калі страцім яе, каб увесь час вяртацца праз пакаянне, праз шчырую споведь і напаўняцца Божым дарам. Далей будуем гэтае адзінства ў нашых асяроддзях, перш за ўсё ў нашых сем'ях. У Духу Божым паяднайцеся. Другое чытанне паказвае нам, што усе мы адно. Так як адно цела, адзін касцёл, адна сям'я. Усе мы адным духам ахрышчаныя ў адно цела. Няма ўжо юдэяў, грэкаў, нявольнікаў ці свабодных. Усе напоены адным духам. Гэта таксама дух любові, прабачэння і паяднання. Добра разумеем, што часамі, калі дазволім, каб дух злосці, крыўды, непрабачэння запанаваў у сэрцы, цяжка жыць. З тымі людзьмі, которые побач, з тымі людзьмі, которых любім, тады асабліва трэба запрашаць Божага Духа, каб вучыў нас паяднання, прабачэння, зразумення, гэтага Божага позірку на другога чалавека, на тыя праблемы, которые нас раздзяляюць. Дух Святы будуе касцёл. Ён з'яўляецца тым, хто вядзе касцёл ад таямніцы у небаўшэсця Хрыста, аж до таго дня, калі Езус зноў прыйдзе у хвале судзіць жывых і памерлых. Дух Святы дзейнічае ў кожным сакраменце. Трэба нам звярнуць увагу, што без Духа Святога
няма Божага жыцця. Ніхто не можа сказаць Езус Пан, калі не будзе ў Духу Святым. Мы вызнаем нашу веру. Мы карыстаемся гэтымі дарамі і таму просім сёння, каб асаблівым чынам Божы Дух дакрануўся нашых сэрц. Каб мы атрымалі гэтую уражлівасць, каб мы не забівалі ў сабе гэтых натхненняў Божага Духа. Кожнаму даецца праяўленне Духа на карысць. Шматлікія маем таленты, як кажа Касцёл, гэта тыя харызматы, дар Духа Святога дзеля служэння. Ён праходзіць праз мяне, каб іншым у маёй супольнасці здзяйснялася некае дабро. Няхай кожны з нас адкрые гэты свой асаблівы дар. Адкрые яго не толькі для сябе, або не столькі для сябе, колькі для супольнасці Касцёла, каб сапраўды служыць. Дух Святы – гэта любоў, а любоў – гэта дар. Напаўняючы сэрца Духам Святым, мы вучымся любіць. А любіць – гэта значыць пераступаць парог сораму, страху, боязі, пераступаць парог эгоізму, самалюбства, а выходзіць для другого чалавека. Дух Святы – гэта паўната. Ведаем, што страцім Духа Святога тады, калі грэх, цяжкі грэх будзе ў нашым сэрцы. Але паўната Божай любові, яна большая, чым грахоўнасць чалавека. Няхай сённяшняя ўрачыстасць дапаможа нам аднавіць ласку Духа Святога, прысутнасць Хрыста ў нашым жыцці. Сапраўды няхай чыніць нашыя сэрцы уражлівымі на гэтыя натхненні, каб мы, служачы адно аднаму, будавалі Касцёл, праслаўлялі Бога і жылі ў адным духу любові. Амен. Адкажам на Божае Слово, вызнаючы нашую святую веру. Веру у адзінага Бога, Отца Всемогутнього, Створителя неба и земли, усяго бачного и небачного, и у одиного Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народженного, перед усими веками, Бога от Бога, светлого светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносутного Отцу, раз якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего збавления, зашел с неба, и утеловился в Духа Святого, с Девы Марии, и стался человеком, укрыжованный так само за нас, при Понским Пилате, был замучений и похований, и на третий день воскрес, поводле Писания, и взошел на небо, сядить праворуч Отца, и снова прийти в хвале, судить живых и померлых, и его владарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який Зайца и Сына походить, якому разом Зайцом и Сыном належить поклонение и хвала, який промовлял праз пророков. Веру в один и святый католицкий апостольский костел, вызнаю один их рост для отпущения грехов и чекаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. Амен. Сабраныя на малітве, як апосталы ў вячэрніку, праз Езуса Хрыста ў Духу Святым, скеруем да Бога Айца нашыя пакорныя просьбы. Молимся за всех охрещенных, каб яны мели одно сердце и один дух. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за Папу Льва XIV, біскупов и святаров, каб их служение приносило упокой и сгоду всему свету. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за человечество, каб Бог допомагал ему будовать свет справедливости и супокою. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за померлых верников, каб Пан Бог одаруй их вечным счастьем у небе. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, тут собранных,
каб Дух Святы аднавіў наше жыццё і напаўняў нас верай, надзеяй і любоўю. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа наш Ойча, выслухай нашыя просьбы і напоўні сэрцы ўсіх людзей святлом Духа Святога. Праз Христа, Пана нашага. Амен. Сделано у вас 106. Молитеся, браты и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Нехай вам Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и всему Костелу Святому. Просим Тебе, Ойча Небесный, учини, как Дух Святый дал нам глубей зразуметь таямницу евхаристичной ахвяры и привел нас до полного познания правды. Праз Христа, Пана нашего. Пан з вами. И с Духом Твоим У гору серце. узносим их до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Годно гэта и справедливо. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна. Как мы заўсёды і ўсюды далі падзяку. Пане, святы Ойча, усемагутны Божа. Ты, каб завяршыць спаўненне пасхальнай таямніцы, спаслаў сёння Духа Святога на ўсіх, каго прыняў за сваіх усыноўленых дзяцей у Христе Тваім адзінародным Сыне. Гэты Дух Святы пры нараджэнні Касцёла адкрыў усім народам сапраўднага Бога і з'яднаў розныя мовы
у вызнаванні адзінай веры. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца ў воскресенню Хрыста, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць табе гімн хвалы, няспынна усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Осанна на вышинях, благословленный той, кто приходит у имя Пана. Осанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму у еднасці з усім касцёлам, у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Хрыста просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добровольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прися в хвале. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення. Дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові, разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету. Святой памяці Марыю, Івана, Зою, Яўгенія, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі удзел у жыцці вечным. У еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай, Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Христа, з Христом і у Христі,
Tabie, Boże Ojcze Всемогутny, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, раз усе вяки века. Атрымалі мы Духа Святога, які нас учыніў дзецьмі Божымі. Таму асмельваемся казаць. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избавь нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава супакой у дні нашыя. Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Езу Христе, Ты сказаў апостолам Твоим: «Супакой покидаю вам, супакой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи нашыя, але на веру касцёла Твайго. І будь ласкавы, згодна з Твоёй воляй, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Аминь. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. И с Духом Твоим. Перадайце ближняму знак супакою. Баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету. Благословленыя, пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты увайшоў да мяне, але скажи толькі слово, і будзе аздароўлена душа моя. Усе напоўніліся Духам Святым і абвяшчалі вялікія справы Божыя. Аллелуя! Спел номер 291.
Тело Христа. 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 Молимся. Боже, щедро наделяешь свой костел небесными дарами. Заковай, просим, спасланую нам ласку, как действенным был у нас дар Духа Святого, а духовный посилок да помог нам досягнуть вечного откупления. Праз Христа Пана нашего. Послухайте об'яви Калиновська. Дорогі парафіяні, шановні гості нашої парафії, щиро дякуємо вам за сьогоднішню супольну молитву, за прославлення Бога у Духу Святим
Дзякуем сардэчна за складзеныя ахвяраванні, таксама за вашу дапамогу, за служэнне на карысць парафіі, асабліва бацькам дзяцей першакамунійных, якія прыбіралі нашу капліцу, зрабілі такую прыгожую дэкарацыю. Вельмі сардэчна таксама дзякую за ўсе ахвяраванні, складаныя на патрэбы будовы касцёла. На гэтым тыдні ў літургіі касцёла ў панядзелак 25-го ўспамін Найсвяцейшай Панны Марыі, маці касцёла. У аўторак 26-го ўспамін святого Філіпа Неры, прэзбітара. У чацвер 28-го свята Езуса Хрыста, найвышэйшага і вечнага святара. Запрашаем на набажэнства маёвыя кожны дзень у буднія дні ў 18:30 перад вечаровай святой імшой, а ў нядзелю пасля імшы святой о 18-й гадзіне. У кожны аўторак мы молімся да святога Антонія Падуанскага, і інтэнцыі на спадковую святую імшу можна самастойна запісаць у сшытку. А у сераду мы молімся да святога Юзафа, дзякуючы асаблівым чынам за ўсіх нашых ахвярадаўцаў і дабрачынцаў. 6 чэрвеня ў Гуцлаве адбудзецца святкаванне сусветнага дня дзіцяці. Вельмі сардэчна запрашаем дзяцей і бацькоў таксама далучыцца да гэтага святкавання. Арганізуем пілігрымку з нашай парафіі аўтобусам. Запісацца можна ў сакрыстыі. Кошт выезда 50 рублёў для дарослых і 30 для дзяцей. У нядзелю 7 чэрвеня будзе праведзена працэсія Божага цела ў Мінску. Пачатак о 9 гадзіне на Золотой Горцы. Сардэчна запрашаем, заахвочваем усіх вернікаў, у тым ліку таксама і дзетак, далучыцца да агульнамінскай эўхарыстычнай працэсіі. Паведамляем таксама, што паводле распараджэння мітрапаліта Мінска-Магілёўска 7 чэрвеня от 9 до 13 гадзіны ва ўсіх парафіях Мінска адмяняюцца святыя імшы, таму што будзе цэнтральная і звязаная з працэсіяй Божага цела на пачатку і на канцы пры катедры. Гэта ўсе аб'явы. Дарагія браты і сёстры, няхай добры Бог сваім благаслаўленнем напаўняе вашыя сэрцы. Дары Духа Святога – гэта тое, што кожны з нас атрымаў. Але кожны дар можна яго мець дзесьці там схаваным, але ніколі не раскрыць, не распакаваць. І таму Касцёл запрашае нас, каб мы, молячыся да Духа Святога, карысталі з гэтых дароў. Няхай яны напаўняюць нашае жыццё новай якасцю духоўнай, мудрасцю, разважлівасцю, розумам, каб мы таксама умелі гэтымі дарамі служыць іншым дзеля збудавання еднасці. Пасля святой імшы, асабліва мужчын запрашаю, каб дапамаглі вынесці гэтыя лавачкі, таму што адбудзецца урачыстасць першай святой камуніі. Прыміце дар Божага благасловення. Пан з вами. И с Духом Твоим. Няхай вас благословить Бог всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Идите в супокое Христа. Аллилуйя. Аллилуйя. Дякуем Пану Богу. Аллилуйя. Аллилуйя. Святый Архангеле Михаиле, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супраць спокусов і пасток злого духа. Покорно просим, няхай його знищить Пан Бог, а ты, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла шатана і інших злих духов, які нас будуть по світі. Аминь. Найсвятейшее сердце Иисуса, Змилуйся над нами, беззаганное сердце Марии, будь нашим порятунком, святый Архангеле Михаиле, молися за нас.